З яго імем звязаны выключны і непаўторны факт нашай гісторыі. Паўстагоддзя на тэрыторыі вялікага княства не было войну. З ягоным імем звязаны пачатак беларускага парламентарызму і першыя спробы кадыфікацыі айчыннага права. Між тым пасад вялікага князя ён заняў, маючы толькі 13 гадоў. Зразумела, юнак сам яшчэ быў няздольны весці барацьбу за ўладу, што разгарэлася пасля смерцяў Вітаўта і Ягайлы. Ягоныя інтарэсы прадстаўляла групоўка шляхты на чале з троцкім ваяводам Янам Гаштаўтам. Каб не залежыць ад меркаванняў магнатаў кароны, вырашана было пайсці на хітрасць. У канцы траўня 1440 года Казімір у якасці намесніка польскага караля Уладзіслава адбывае ў Літву. Суправаджалі яго 2000 польскіх рыцараў. У адзін з вечароў для світы было уладкавана доўгае баляванне. А раніцай 29 чэрвеня 1440 года, пакуль усе палякі яшчэ спалі, у віленскай кафедры Казімір быў абвешчаны новым вялікім князем. Пачаўся цяжкі, але паспяховы працэс аб'яднання дзяржавы. У Смаленску пасля паўстання пачаў княжыць Юры Лугвенавіч, які планаваў адарваць ад княства паўночна-ўсходнія землі і стварыць уласную дзяржаву. Горад давялося браць штурмам, а каб залагодзіць месцічаў, Казімір дазволіў ім кіравацца уласнымі грамадска-прававымі нормамі, што азначала пэўную аўтаномію. У польскага каралеўства Казімір забірае захопленую ёй раней дарагічынскую зямлю. Таксама захаваў у складзе вялікага княства Валынь, якой дамагаліся палякі. Не ўсе магнаты былі зацікаўлены ва ўзмацненні ўлады вялікага князя. Адбылося некалькі замахаў на Казіміра, але беспаспяховых. Малады князь тым часам заключае пагадненне з Псковам, Новгородам і Тверскім княствам, а таксама з Маскоўшчынай. Дамовы гэтыя прызнавалі межу ўплыву Казіміра аж да вытокаў Волгі і вярхоўяў Акі. Паступова жыццё ў краіне стабілізуецца. Асабліва важнай падзеяй для аб'яднання вярхоў грамадства стаў агульназемскі прывілей, выдадзены Казімірам у 1447 годзе. Князі, паны і баяры атрымлівалі новыя правы і свабоды, а таксама вызваляліся ад некаторых падаткаў. Значным поспехам Казіміра была і незалежнасць ад маскоўскай мітраполіі. Вялікі князь зрабіў выбары мітрапаліта на царкоўных саборах толькі з ліку мясцовых епіскапаў. Так была дасягнута аўтаномія праваслаўнай царквы ў княстве. Пры падтрымцы Казіміра Швайпольд Філь, па паходжанні немец, арганізаваў у Кракаве першую ў свеце друкарню кірылічнага шрыфту. Магчыма, надрукаваныя там кнігі праз дзесяцігоддзе падштурхнуць маладога студэнта Кракаўскага універсітэта Францыска Скарыну да выбару працы ўсяго ягонага жыцця. Нечакана ў 1444 годзе у бітве пад Варнаю гіне брат Казіміра, польскі кароль Уладзіслаў. Праз тры гады са згоды паноў рады Казімір прымае карону, застаючыся адначасова вялікім князем. Персанальная унія з польскім каралевствам аднаўляецца, але зараз яна носіць характар саюзу двух раўнапраўных дзяржаваў. Пры Казіміры ўбачыў свет першы пісьмовы зборнік законаў, названы судзебнікам. Ён набыў юрыдычную моц 29 лютага 1468 года у Вільні на нарадзе вялікага князя з панамі радыю. Мовай зборніку законаў была старабеларуская, на той час мова канцелярыі вялікага княства.
Пасля прыняцця кароны палітычнае становішча ў вялікім княстве пагоршылася. Казімір усё болей часу праводзіў у Кракаве, чым у Вільні. На прапанову перадаць уладу ў беларуска-літоўскім гаспадарстве аднаму са сваіх сыноў, Казімір заявіў, што пры сваім жыцці нікому не даручыць кіраванне Літвою. Незадаволенасць Казімірам вылілася ў змову супраць яго. У 1481 годзе нашчадкі Альгерда, слуцкі князь Міхаіл Алелькавіч і Хвёдар Бельскі, а таксама Юрый Гальшанскі да Іван Глінскі планавалі забойства вялікага князя ў Кобрыне, куды ён быў запрошаны на вяселле. Аднак змова была выкрыта. Казімір, як ягоны дзядзька Вітаўт і бацька Ягайла, выбраў заходні кірунак развіцця вялікага княства. Пад уплывам Казіміра знаходзілася велізарная тэрыторыя. Акрамя Польшы і Літвы, яшчэ Чэхія, Венгрія, украінскія землі. Адмова ад актыўнага змагання з маскоўскай дзяржавай за сумежныя землі ўжо хутка прадвызначыць яе далейшую захопніцкую палітыку. Такая агульнатанальнасць ацэнкі асобы Казіміра, спакой панаваў, судзебнік выдаў, упарадкаваў краіну, ёсць пэўна доля праўды. Але я магу сказаць, што Казімір кіраваў на інерцыі вялікасці папярэдніх вялікіх князёў. А сам ён негатыўна след пакінуў нашу гісторыю, якім плане. Таму што ў яго кіраванні адбыўся вялікі пералом у Сходняй Еўропе. Масква захапіла дамінуючую ролю. Гэта яна зрабіла не адразу. Яна спачатку падпарадкавала землі Русі, которые не хацелі да Масквы. Вялікі Новгарад вельмі не хацеў паддавацца Маскве. Наўгародцы нават пашлі на такі адчайны крок, аб'явілі сябе падданымі вялікага князя Літоўскага, каб змусіць яго бараніць. Нічога, войска не прыслаў, не памог, Масква захапіла Новгарад. Цвер, вернейшы саюзнік ВКЛ. Малілі аб дапамозе, ніякай дапамогі, Масква захапіла Цвер. 1480 год. Год, калі Масква скінула афіцыйна татарскае ярмо. ВКЛ інспіравала паход на Маскву разам з татарамі. Татары прыйшлі на Угру. Войска ВКЛ не з'явілася. Супрацьстаянне на Угры з маскоўскім войскам разышліся. Масква аб'явіла, што скінула татарскае іга. Тобто, вот гэты стратэгічны момант, пералом, упустіла наша дзяржава менавіта пры Казіміры. Але гэта ўжо справа нашчадкаў. 7 верасня 1492 года у Гародні вялікі князь літоўскі і кароль польскі Казімір памірае. Пакінуўшы вялікую дзяржаву, якой пасля паўстагоддзя мірнага існавання неўзабаве давядзецца весці бясконцыя і цяжкія войны.